Як вы бачыце, калі людзі будуць падымацца па гэтай лесвіцы, яны будуць видзець цэлы шэраг розных гісторый. Яны будуць расплагацца па такіх дыяганальных радках. Вось я магу, напрыклад, паказаць сваю гісторыю маленькую. Вось яна пачынаецца з такога папяровага ліхтарыка ўначы. Тут зусім цямно, потым вось ліхтарык ён ляціць, тут іх ужо ўдвое. І вось чалавек ужо сустракае ранак, ужо раніца. І колькі вы думаеце, усё гэта мы клеілі? Здаецца, зусім мала. Тут ні многа ні мала, 4 гадзіны. Вось так. Што такое ламаграфія? Гэта асобная плынь фатаграфіі, якая з'явілася ў 20 стагоддзі, з'явілася у Празе, але была вынайдзена венскімі студэнтамі, дзе як адказ на фатаграфію класічную, фатаграфію, якая спрабуе данесці да гледача нешта канкрэтнае і прыгожае. Вот. А гэтыя студэнты венскія ў Празе вырашылі зрабіць фатаграфію такую, якая не будзе несці нешта канкрэтнае, а будзе несці толькі настрой. Вот. Гэта і ёсць ламаграфія. Вот. І сёння цуд здарыўся, і ў Беларусі будзе выстава ламаграфіі у рамках ночы музеяў у мастацкім музеі. Гэтая сценка азначае апакаліпсіс, але мы вырашылі паказаць апакаліпсіс не так, як прылеціць якаясь камета ды разрушыць увесь горад, а мы вырашылі паказаць это ў тых паўсядзённых рэчах, якія акружаюць нас, і, напэўна, гэта і ёсць апакаліпсіс. Напрыклад, дамы, якія душаць чалавека настолькі, што яго застаецца толькі напалову, ці апакаліпсіс гэта вечная зіма, ці нават карова, жывая істота перачэркнута 2 лініямі, а людзі ў гэтым апакаліпсісе не маюць твару, але галоўная фатаграфія гэтай сценкі гэта будзільнік, які падказвае, што час яшчэ ёсць.